Моя любимая книга – гэта «Людзі на балоце» Івана Меліша. Гэта не проста твор, гэта пагружэнне ў жыццё беларускай вёскі 20-х гадоў 20-го стагоддзя з яе трагедыямі, надзеямі і непрерыўнай сувяззю з прыродай. У цэнтры сюжэту гісторыя кахання Васіля Дятліка і Ганны Чарнушкі. Іх пачуцці развіваюцца на фоне суровых будняў, барацьба за выжыванне і сацыяльных ператварэнняў. Васіль, моцны і працавіты селянін, імкнецца да лепшай долі, да незалежнасці. Ганна, простая і добрая дзяўчынка, марыць пра сям'ю і спакой. «Людзі на балоце» – гэта не толькі гісторыя кахання, але і шырокая панарама жыцця беларускага народа. Кніга прымушае задумацца пра вечныя каштоўнасці, пра сэнс жыцця і пра складанасць чалавечых адносін. Гэта класіка беларускай літаратуры, якая застаецца агульнай і сёння.